Дома ён не бывае. Беніта. Ён мне не кажа, дзе ён басцяецца ўвесь час. Гэта неправда. Ён грае ў футбол з мужикамі. А можа, Лусня. не ў футбол і не з мужикамі. Ну, Беніта, разумееце. гэта не так. Тэлефаную пастаянна. Трубку падымае не ён, а нейкі шлёнка. Беніта, можна я скажу? Ага, говори, што Калі хочаш. ласка, дзедка. Господня воля, я думаю, мы прыйшлі да псіхолага, а не да шалёных латынаамерыканскіх баб. Як твоя сям'я? Ага, Петросяніш. Карацей, яна пастаянна кантралюе мой інстаграм, мае лайки. Калі я сплю, яна чытае мои паведамленні. Ён пастаянна піша іншым бабам. Беніта, я пішу ім, каб праверыць, што не зламаўся мой тэлефон. Ось яно як. Сапраўды? Так. А што наконт учарашняга паведамлення Патрысіі? Якога? І чаму это ты ніколі не лайкаеш мае фоткі? Беніта, я не ведаю. Я думаю, мой тэлефон зламаўся. Ну, айфон глюкануў, можа мне трэба новы Я купіць. заўсёды ведаю, калі ён хлусіць. Не дуры галавой, я ніколі не хлушу. Кожны раз, калі ты хлусіш, ты хістаеш галавой. Вось так. Ды не можа быць. Зараз праверым. Да яго, табе падабаюцца мае дранікі? Так, я люблю твои дранікі. Ну во, я ж гаварыла. У сэнсе, я шыю размяў. Ты любіш мою маму? Канешне, Беніта, я люблю твою маму. Господня воля, гэта ж моя мама. Аё. Не могу поверыць. Беніта, калі ласка, ёй 97, і яна выглядае як ярмошына. Ага, апошняе пытанне. А мяне ты кахаеш? Так, Беніта, я кахаю цябе. Ну, хоць гэта было шчырым. Калі ты мяне яшчэ і не кахаў пасля ўсяго, што ты учыніў, дык я ж цябе пастаянна чакаю, ну. А ты не...